Христос воскрос, сапраўды воскрос. Христос воскрос, сапраўды воскрос. Христос воскрос, сапраўды воскрос. Віншую беларускіх рыма-католікаў, грэка-католікаў, пратэстантаў, тых праваслаўных, якія святкуюць Великдзень по сучаснаму календару, самым найвялікшым святам хрысціянаў, Воскресеннем Христовых. Светлае свята нават наш час, калі спрабуюць знішчыць хрысціянства, калі спрабуюць знішчыць і асобаў, і народы, але ж мы верым. Мы верым в тое, што будзе і на зямлі справядлівасць для нашего народа. І як пісаў больш стагоддзя таму назад Сергей Полуян в нашай Ніве, з вялікім святам віншую, з вялікім святам вялікі беларускі народ. Христос воскрос, сапраўды воскрос, і Беларусь воскресне. Так, як